Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаці і я, яго вядоўца Наста Печанькова. Больш за 52 мільёны беларускіх рублёў. Столькі рэжым Лукашэнкі збіраецца выдаткаваць з бюджэту Беларусі на гэтак званыя прэзідэнцкія выбары. Траты ў параўнанні з 2020 годам павялічылі на 1 мільён долараў, адзначылі ў цэнтры выбаркамі. 17% ад агульнай сумы пойдзе на матэрыяльна-тэхнічнае забеспячэнне, сувязь, транспарт, паліграфію і абсталяванне выбарчых участкаў. Большую частку 78% накіруюць на заробкі чальцам выбаркамаў і працаўнікам фінансавых органаў, што будуць абслугоўваць гэтак званыя выбары. Паводле звестак цэнтр выбаркаму па ўсёй краіне плануюць адкрыць 5000 месцаў для галасавання, на якіх будуць сфармаваныя 153 тэрытарыяльныя камісіі. Таксама ЦВК вызначыўся з датай датэрміновага галасавання, якое лічыць адным з інструментаў масавай фальсіфікацыі. Яго прызначылі на 21 студзеня. Раней стала вядома, што гэтак званыя выбары пройдуць 26 студзеня 2025 года. Свой удзел у іх ужо пацвердзіў Александр Лукашенко. Светлана Тихановская заявила, што працягне працу пасля гэтак званых выбараў 2025 года. Паводле дэмакратычнай лідаркі, ейныя паўнамоцтвы скончацца тады, калі беларусам дадуць магчымасць сумленна абраць новага кіраўніка дзяржавы. Ніякіх сапраўдных выбараў у Беларусі зараз быць не можа. Пакуль кожны дзень арыштоўваюць як мінімум 10 чалавек. Пакуль у турмах тысячы людзей па палітычных матывах. Пакуль няма магчымасці вылучыць незалежных кандыдатаў. Сумленныя выбары патрэбныя не мне асабіста. Яны патрэбныя Беларусі, каб выйсці з крызісу. Я не змагаюся за ўладу, я змагаюся за тое, каб беларусы вярнулі сабе права выбару. Лукашенко гатовы скарыстаць ядравую зброю. Пра гэта дыктатар заявіў у інтэрв'ю журналісту BBC Стывену Роузенбергу. На пытанне журналіста, ці скарыстае Путін ядравую зброю, нібыта размешчаную на тэрыторыі Беларусі, Лукашенко адказаў, што гэтага не будзе без ягонага дазволу. Ну а тогда вы готовы это разрешение на использование этих? Абсолютно готов. В противном случае зачем нужно это оружие, если, я уже об этом говорил, хоть один сапог переступит границу Беларуси. Напярэдадні выкарыстання ядравой зброі ў адказ на агрэсію супраць Беларусі пацвердзіў і міністр абароны Расіі Андрэй Белавусаў. Заява прагучала падчас сустрэчы з беларускім калегам Віктарам Хрэніным. Між іншага, апошні падзяліўся звесткамі пра рыхтаванне супольных вучэнняў «Захад-2025». Апошні раз гэтыя вучэнні адбыліся ў 2021. У іх удзельнічалі каля 200 000 асобаў. А ўжо на пачатку 2022 Расія напала на Украіну, у тым ліку з тэрыторыі Беларусі. Дарэчы, апошні факт Лукашенко адмаўляе. Паводле дыктатара, расійскія вайскоўцы проста вярталіся дадому пасля вучэнняў, але іх нібыта справакаваў Кіеў. Сектару газа эвакуявалі беларуску з 3 дзецьмі. Дарога да Беларусі ў сям'і заняла 3 сотняў, паведамляе Міністэрства замежных справаў. Паводле ведомства, эвакуацыю арганізоўвалі разам з пасольствамі Беларусі ў Ізраілі, Сірыі, Егіпце і Расіі, а таксама партнёрамі з Чырвонага крыжа. Па вяртанні на радзіму беларуска Тацяна Абу-Алкас у інтэрв'ю прапагандыстам распавяла, што найперш плануе аддаць дзяцей у школу. Яны год не наведвалі установу адукацыі, бо рэгіён, у якім жыла сям'я, быў у зоне баявых дзеянняў. Не без прыгодаў, затрыманняў і цяжкасцяў, але беларусы вярнуліся на радзіму. Мы шчыра радыя за гэтую сям'ю і за іхную бяспечную будучыню Беларусі. МЗС раіць усім беларусам, што трапілі ў краіны з цяжкой ваенна-палітычнай сітуацыяй, цытата, не чакаць закрыцця паветранай прасторы і вяртацца ў Беларусь. Маўляў, ведамства робіць усё магчымае для бяспекі сваіх грамадзянаў, але не заўсёды можа прыйсці на дапамогу. У Мінздароўя прыдумалі, як змагацца з недахопам медыкаў. Дакумент, у якім ведамства пералічвае шляхі развязання праблемы, дзякуючы Белполу трапіў да выдання «Зеркала». У справаздачы Мінздароўя адзначаецца, што адным з ключавых аспектаў у гэтым пытанні ёсць заробак. Летась на адну стаўку ён складаў больш за 2300 беларускіх рублёў, што нібыта не адпавядае цяжкасці і напружанасці прафесіі. Таму міністэрства прапановае ўвесці прэміі і надбаўкі. Плануюць скасаваць недахоп кадраў і праз прыём на працу пенсіянераў ды павелічэнне колькасці бюджэтных месцаў у медычных ВНУ. Акрамя гэтага прапаноўваецца забараніць выпускнікам пераразмяркоўвацца паводле месца жыхарства сужэнцаў і выязджаць з краіны тым бюджэтнікам, якія адмовіліся адпрацоўваць і не выплацілі дзяржаве грошы.
Сілавікі ўзмацнілі правяранне тэлефонаў на прадпрыемствах горадні. Пра гэта паведамляюць мясцовыя праваабаронцы са спасылкай на свае крыніцы. Гэтак у адной з арганізацый, якую не называюць у мэтах бяспекі, сілавікі скапіявалі інфармацыю са смартфонаў, падключаючы іх да свайго камп'ютара. У выніку частку працаўнікоў затрымалі і даставілі ў РАУС. Таксама паведамляецца пра штотыднёвая палітінфармацыі і правяранне тэлефонаў на адным з рэгіянальных прадпрыемстваў вобласці. Падчас аднаго з такіх рэйдаў глядзелі таксама пашпарты і візы. У Мінску адбылася аварыя з удзелам маршруткі. У выніку ДТЗ пацярпелі 5 асобаў. Паводле мінскага ДАІ аварыя адбылася на праспекце Дзяржынскага на скрыжаванні з вуліцы Шчорса. 58-гадовы кіроўца маршрутнага таксі «Фіят» працягнуў рух на чырвоны сігнал светлафора і сутыкнуўся з легкавіком «Хёндэ», што ехаў на зялёнае святло. У выніку 3 пасажыраў маршруткі, а таксама кіроўцу «Хёндэ» шпіталізавалі. Пра іхны стан нічога не вядома. Госавтоинспекция призывает водителей быть предельно внимательными. Перед проездом регулируемых перекрестков водителям следует заблаговременно снизить скорость движения и быть готовыми остановиться при смене сигналов светофора. Помните о том, что красный сигнал светофора запрещает движение. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. Асноўныя падзеі дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.